Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому добранку. Кася, а що з тобою? Ти ніяк незвичайно розмовляєш. Да ні, я говорю, як завсёды. Да яна жвачку жує, ось і все. Кася, да ти що? Ми ще поснідати не поспели, а вона вже жвачку схопила. Дорослі нам завсёды говорять, що так робити нельга. Да і говорить, вся жвачка у роті не по правилах етикету. Пробачте, я вже зрозуміла. Мені самой не вельми зручно. Хвилиночку, я її викину. Ну, Кася, кожний день повторяємо з її правил і поводинів, а вона все ровно на щось забувається. Нічого, з кожним такое могло здаритися. Добре, що ми побач і можемо нагадати, як і в якій ситуації треба себе поводити. Іду. Доброго ранку. Кася вельми рада вітати усіх у нашому доброранку. І ми так само. А ви ведаєте, що яшчэ старожитні люди амаль што ва ўсіх кутках зямлі жавалі жвачку? Да бить такого не може. Вядома, у той старажытнай жвачкі было вельмі мала агульнага з нашай, сучаснай. Ды і на выгляд яна была не вельмі. А цікаво, у той жвачки так само були різні смаки? Ну, мятний, сунічний, евкаліптовий. Зусім не. У тыя часы яшчэ не прыдумалі зубны парашок і пасту, таму людзі проста жавалі смалу тых дрэваў, якія раслі побач. І рабілі яны гэта для таго, каб пачысціць зубы. Ой, смола, гэта ж зусім не смачна. Егіпцяне пачалі дадаваць у смалу мёд. Гэта было больш прыемна жаваць. І лічылася, што сумесь смалы і мёду сапраўдныя лекі. А сучасная жвачка калі з'явілася? Трошкі менш за 100 гадоў таму. Ёй, вядома, карысталіся пасля ежы, калі пад рукой не было зубной шчоткі. І не адразу, але з'явіліся правілы для тых, хто карыстаецца жвачкай. Яны простыя, але выхаванаму чалавеку на іх забывацца нельга. Можа, успомнім іх разам? Давайте. Жваць жвачку можна толькі пасля ежы і не больш за 10 хвілін. Нельга карыстацца жвачкай на уроках, у спартыўнай зале ці ў тэатры. Тым больш нельга жаваць жвачку, калі ты з кімсьці размаўляеш. Нельга чвякаць, выдзімаць пухіры. Гэта не спадабаецца тым, хто побач. І калі вы будзеце выкідаць жвачку, лепш завярніце яе ў абгортку і апусціце ў кантэйнер для смецця. Дзякуй, што нагадалі. Здаецца, што гэтыя правілы зусім простыя, але чамусьці на іх так часта забываюцца. І яшчэ больш карысна будзе, калі мы будзем чысціць зубы з дапамогай зубной шчоткі і пасты. А зараз давайте трошки адпачнём ад розных правілаў і паглядзім мультфільм. Працяг мультфільма мы паглядзім трошки пазней. Ой, а Кася куды знікла? Ды толькі што тут была, побач сядзела. Наша Кася быццам страказа. Толькі што была тут, а ўжо яе няма. Страказа з доўгімі вушкамі. Як я вам? Кася, папярэджваць трэба. Ты так імгненна з'яўляешся і знікаеш, што напужацца можна. Просто я імгненна успомнила, што сёння ў мяне рэпетыцыя спектакля. Кася, а ты нам раней пра спектакль не расказвала? Я не магу вам пра ўсе свае планы расказваць, таму што буду гаварыць ды гаварыць, а ў мяне часу няма на балбатню. Вы лепш скажыце, як вам мой бантик? Прыгожы, мне падабаецца. Толькі мне здаецца, што табе з ім не вельмі зручна. Так і ёсць, але нічога, трошкі пацярплю, гэта ж для ролі трэба. А што за ролю ты рэпеціруеш? Пакуль што ўсё расказваць не стану, няхай будзе сюрпрыз. Скажу толькі, што ў мяне там будзе вельмі прыгожая сукенка і шмат слоў. Шмат слоў? Гэта ж так непроста. Паспрабуй яшчэ вывучы. Вучу. Гэта так складана. І ўсе словы ролі вывучыць. І запомніць, як па сцэне трэба рухацца. Я ж яшчэ і танцаваць буду. Толькі ў мяне не атрымліваецца на кожную рэпетыцыю прыходзіць. Вось. Гэта чаму? Таму што ёсць і іншыя важныя справы. Кася, а ты нас на прэм'еру запросіш? Абавязкова. Яна зусім хутка. Мы прыйдзем усёй кампаніяй добраранка. Дзякуй. У вас будуць лепшыя месцы ў зале. Ты, Кася, рыхтуйся. Рэпетыцыі не прапускай, каб не сесці ў лужыну. Ой, якую такую лужыну? Хіба дождж абяцалі? У мяне ж такая прыгожая сукенка. Я ніяк не магу яе запэцкаць. Кася, да не хвалюйся ты так. У цябе ўсё атрымаецца. Што атрымаецца? Сесці ў лужыну? Ну, дзякуй, даражэнькі. Толькі гэтага мне не хапала.
Так, мне хутка трэба паглядзець прагноз надвор'я. Кася, прогноз надвор'я тут ні при чым. Яшчэ як прычым? Самі ж мяне лужыны напужалі. Лесик зусім не тое хацеў сказаць. Лужына? На самой справе не лужына? Вы мяне не толькі напужалі, але і зусім заблыталі. Кася, я ж прасіў цябе не сесці ў лужыну у пераносным сэнсе. Хто і куды будзе мяне пераносіць? Можа, вы спецыяльна хочаце мяне ў лужыну кінуць? Тады ні на якую прэм'еру я запрашаць вас не буду. Сябры, а вы ўсе ведаеце, што значыць сесці ў лужыну? Так. А я чамусь гэтага не ведала. Можна на самой справе сесці ў лужыну, калі ты незнарок у мокрае надвор'е спатыкнуўся. Зразумела, толькі гэта ў мае планы не ўваходзіць. А другое значэнне выразу пацярпець няўдачу, трапіць у няёмкае становішча. Ой, гэта яшчэ горш, чым на самой справе сесці ў мокрае. А каб не трапіць у такую сітуацыю на сцэне, трэба старанна рыхтавацца і не прапускаць ні адной рэпетыцыі. Я буду вельмі старацца. Хачу, каб наш спектакль спадабаўся гледачам. І мы ўпэўнены, што ты, Кася, цудоўная актрыса. А зараз давайце зробім антракт і паглядзім працяг мультфільма. Кася, трымай, калі ласка, падарунак. Ой, дзякуй. Буду карыстацца ім наступным летам. Не, ён можа спатрэбіцца табе і зараз. І праўда, ён вельмі падыходзіць да сукенкі, у якой я буду іграць у спектаклі. У старадаўніх тэатрах веерам карысталіся і акцёры, і гледачы. А ведаеце чаму? Каб спякотна не было. Тады ж кандыцыянераў не было. Усё так, але вееры былі яшчэ і шпаргалкамі. Ух ты! Гледачам у залі давалі вееры, на якіх была напісана інфармацыя пра спектакль, яго назва, аўтары п'есы. А акцёры запісвалі на сваіх веерах словы ролі. Прычым рабілі гэта з зусім маленечкімі літаркамі. Якія хітранькія. Гэта праз некаторы час у тэатрах з'явіліся суфлёры. Пра іх я ведаю. Гэта людзі, якія сядзелі пад сцэнай, падказвалі акцёрам іх словы. Але я лічу, што ты, Кася, цудоўна вывучыш усе словы сваёй ролі. І веер табе спатрэбіцца толькі для прыгажосці. Дзякуй за такі прыгожы падарунак. А мы з сябрамі таксама будзем рыхтавацца да паходу ў тэатр. І, па-першае, паўторым правілы гледачоў. Яны зусім не складаныя. Але калі на іх забывацца, усё ўражанне ад спектакля можа быць сапсаваным. Сябры, а вы былі ў тэатрах? Калі ласка, заплануйце такі паход у бліжэйшы час. Мы вельмі любім хадзіць у тэатр, і таму вельмі верагодна, што мы сустрэнемся з вамі ў глядацкай зале. А зараз я прапаную паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Сябры, зараз, калі ласка, заплюшчыце вочкі і падумайце пра штосьці вельмі-вельмі прыемнае. Усё, можаце расплюшчыць вочкі. Я ўпэўнена, што зараз усе нашы гледачы усміхнуліся. Няхай такі ж настрой будзе ў вас увесь дзень. І мы паспрабуем сёння часцей успіхацца і рабіць больш добрых спраў. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Ой!